Лукашенко меняет название кинотеатра с «Москва» на «Москва». Напоўніць чалавека разуменнем таго, што ёсць Беларусь, і чаму яна перадусім будзе больш складана, чым напоўніць ягоныя халадзільнікі. Супакоіцца ўсё і далей там наладзіцца там жыццё, будуць ужо там іншыя мэты дасягаць. Мы не дадзімся латышам. Мы будзем гаварыць пра нацыянальную Мы ідэю. живем в мире наций. Месца беларусаў у сусвеце. Циником выступаю здесь я. Ідэя X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. І мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю ў праграме «Ідэя X». Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні ганаровы госць, паэт, пісьменнік, літаратар, экс-кандыдат у прэзідэнты, лаўрэат прэміі Ленінскага камсамола Владимир Некляев. Ёсць такая прэмія была. Добрый дзень, спадар Владимир. Добры. Спадар Владимир, вот мы тут колькі працуем ужо з гэтай праграмай, пастаянна чуем такія спрэчкі пра тое, што увогуле там ці патрэбная, ці не патрэбная нацыянальная ідэя, апелююць нашыя госці там пэўныя там да іншых, вот кажуць там, а паглядзіце, вот вы можете сказаць, якая ў немцаў нацыянальная ідэя? Я магу. Ці ў японцаў? Таксама магу. О, адразу бачна чалавека, які зараз усе кропкі над усімі і расставіць. Так такім чынам, патрэбная? Японская ідэя, калі яны пачыналі гуртаваць Японію як нацыянальную дзяржаву, была у сённяшнім часе. Рознымі былі. Цяпер это якасць. Вот іх была ідэя. Японія – это якасць. Да? На этой якасці яны сталі японцамі. Нямецкую вы пыталіся? Ну, ладно, пра нямецкую трошкі пазней. Дарэчы, можна адразу сказаць, калі Нямецчына пачыналася, так, а пачыналася яна з арганізацыі такой вельмі неаднароднай, розныя этнасы, народы, і галоўны вораг аб'яднання гэтых народаў у адзіную дзяржаву былі французы. Так? Нацыянальная ідэя, першая нацыянальна-французская ідэя, не аддадзімся французам. Нямецкая. Першая нямецкая. Нямецкая. Пасля яна у што трансфармацыя, якая адбылася? Нямецчына вышэй за ўсё. Дарэчы, гэта найбольш эмацыйна, а тут важна, каб нацыянальная ідэя была сфармулявана эмацыйна. Бо тут не трэба ніякай навуковасці. Дарэчы, навуковага вызначэння нацыянальнай ідэі да гэтай пары адрознення ад нацый не мае. Так вось, Нямецчына, Германія вышэй за ўсё. Дарэчы, это не Гітлер прыдумаў, як некалі Лукашенко там прыдумаў, што гэта яшчэ ідэя з часоў, да, вот, фармавання нацыі, і ўзятая яна, дарэчы, з верша аднаго нямецкага паэта. Вось вам японская і вось вам нямецкая ідэя. Добра, тады, можа быць, вы патлумачыце, чаму за 100 гадоў можна лічыць там з Полацкага княства, там з ВКЛ, там ці з БНР, ці от зараз, от там з 94-го года, там ці з якога іншая, от беларуская ідэя, яна была сфармулявана? А калі не, то чаму? За часамі Полацкага княства ідэя не могла быць сфармуляванай, нацыянальная ідэя праз адсутнасць нацыі беларускай. А калі мы пераскочым праз час і падыдзем да сённяшняга дня, то праблема нацыянальнай беларускай ідэі палягае не ў адсутнасці яе фармулёўкі. Праблема беларускай нацыянальнай ідэі палягае ў адсутнасці нацыянальнай дзяржавы. Ёсць такі, ён як бы не ведаю, філосаф ці хто неякі. Я, дарэчы, ўсё чытаю. Вот звычка дурная засталася чытаць усё, што зараз прыйшоў да вас Лім, пачаў чытаць Чаргінца інтэрв'ю. Хоць ведаю наперад, што ён скажа, але вот звычка. Так? Дык я нават беларускую думку такі часопіс чытаю. І вот чытаю там вучонага Яскевіча, які піша: нацыянальная ідэя павінна быць наднацыянальнай. Вот скажите мне, як можна сфармуляваць нацыянальную ідэю без прыкметаў нацыянальнасці?
А менавіта гэтага хацеў Лукашенко, калі даваў заданні там вучоным Бяскевічам сфармуляваць эту самую ідею. Але такую, каб яна была, значыць, ну, без нацыянальнай. Мы вот нацыянальная ідэя, але мы рускія са знакам якасці. Каб мы балбаталі. Да, дарэчы, пра рускую нацыянальную ідэю, пра знак якасці. Я калі вучыўся ў Маскве, шмат займаўся гэтым. Мне цікава было, бо асяродак, у які я патрапіў, рэзка змяніўся, скажем, ад Крыўска-Смаргонска і Мінска да Маскоўска, і там вельмі много маіх сяброў, ну, сапраўдных літаратараў, рускіх паэтаў, ну, скажем, такі філосаф, ну, імперскі, скажем, Вадзім Кожанаў, паэт, бліскучы паэт Юрый Кузнецов, вот он носьбіт быў рускай. Я ўсё стараўся разабраць, а што ж такое ёсціка, вось гэта самая руская ідэя, і у чым яна палягае. І чытаў вельмі шмат, і перачытаў усю рускую філасофію. А руская філасофія, у адрозненні ад нямецкай філасофіі, это пераважна такая філасофская літаратура. І вот я запомніў у Салаўёва, у Владимира Соловьева, блескучего, перш за ўсё, літаратара, безумоўна, сфармулявана там так, што ідзея нацыі ёсць не тое, што сама пра сябе нацыя думае у тым часе, у якім яна існуе, а тое, што пра яе ў вечнасці думае Бог. Во вам. Што? Разумееце? Ну, па прыгажосці, фармулёўкі, па літаратурным складніку, ну, вышэйшы пілатаж. Але дзе тут вот это вот самае ясны і зразумела пасыл Нямецчына, так? Вышэй за ўсё. Дарэчы, яны ў 13-м годзе рускія, круцячы таксама гэта пытанне, і Пуцін гэтым займаецца, але таксама, па-моему, як Лукашенко, не вельмі цямячы, што ён хоча дасягнуць. Руская, і нават прэмію той, хто прыдумаў за эту рускую нацыянальную ідэю, атрымаў 300 000 рублёў, я добра запомніў. І яны вызначылі эту так: Ванька, встанька. Вось руская нацыянальная ідэя. Ну, калі гэта расцэньваць як маркетинг проста, так, як нейкі, ну, ці як нейкі літаратурны жанр. Хаця, канешне, метафора тут ёсць, маўляў, Расія, так, і сюды іх хілілі, так, і там і татары, і немцы, яна ўсё падымалася. Нешта можна, канешне, прыдумаць, але назваць гэта нацыянальнай ідэяй ніяк не выпадае. Вы сказалі пра тое, што нацыянальная ідэя – гэта эмоцыя, ну, павінна быць эмацыйнае нешта. Я так разумею, што самыя у нас эмацыйныя, ці, скажем, лепшыя перадатчыкі эмоцый – гэта паэты. Так вам сам Бог велеў неяк так… А сфармулявана, паэты сфармулявалі. Вот глядзіце. Калі вярнуцца да нацыянальнай нямецкай ідэі, германскай, вось гэта Германія вышэй за ўсё, то у вершах беларускіх паэтаў сфармуляванае практычна тое самае. Беларусь перадусім. Это толькі праблема палягае ў тым, колькі беларусаў па-беларуску зразумее, што маецца на ўвазе. Вот калі сказаць Беларусь вышэй за ўсіх, там за ўсё, можа бы зразумелі. Але вось Беларусь перадусім, гэта ёсць у Гілевіча, ёсць у Бураўкіна, у Барадуліна, гэта ў мяне ў вершах ёсць. Вось гэта прыкладна тое, што магло б стаць нацыянальнай ідэяй. Пасля, вот як мы бачым, ідэя нацыянальная не можа быць, ну вот, пастаяннай увесь час, так? З развіццём грамадства, з развіццём дзяржавы, нацыі, яна мяняецца. Ну, вот, як я ўжо казаў, мянялася у японцаў, у немцаў тых жа. Пачыналася… Гэта ж пачыналася яшчэ са старажытнага Рыму. Там таксама… Што такое быў старажытны Рым? Гэта верхал усенародны. І трэба было… Там нельга было сказаць, там, ці гэтыя вышэй за гэтых, ці гэтыя вышэй да гэтых. Тады на што прыдумалі? Што Рым
гэта цэнтр сусветнай культуры. І вось, значыць, гэту ідэю, як Рыма цэнтр летняй сусвету, яны і неслі праз стагоддзі і доўга на ёй трымаліся, пакуль урэшце там не загулялі, не запілі, не ператварылі старажытны Рым у бардэль. Так што зноў жа фармулёўкі дело справа другасная, а вось як яны успрымаюцца грамадствам і ўладай, а ў нас улада антынацыянальная, это вельмі важна. Дарэчы, калі вярнуцца да нашых суседзяў і параўнаць з тымі стагоддзямі, калі суседнічалі французы з немцамі, і немцы прыдумалі «не дадзімся французаў», то мы каму павінны зараз не дацца? Латвии. Молодчина. Ну, конечно, Латвии, кому же еще. Так вот, поспробуй сказать, мы не дадимся латышам. Ну, это очень успешный план, это получится. Солженіцын, дарэчы, чалавек з імперскім поглядам на гісторыю і на будучыню Расіі казаў про тое, што ён не чапаў, дарэчы, вот гэты складнік імперскі, калі фармуляваў, доўга ён мучыўся, а тады сказаў, што гэта тое нацыянальная ідэя павінна ўбіраць у сабе тое ўяўленне грамадства пра нейкі адпаведны лад, ці так, дакладней сказаць, узровень жыцця. Так вось, калі гэта мець на ўвазе, то это выходзіць, што это нацыянальная руская ідэя, это амерыканская мара тады. Правда? Што такое адпаведны ўзровень жыцця? Это значыць мець свой дом, правда? Амерыканская мара, мець там одну-две машыны, амерыканская, мець рахунак з $1 000 000, амерыканская мара. Вось, урэшце рэшт, калі не круціць мазгі, вось, урэшце рэшт, што такое падмурак, на якім палягае любая нацыянальная ідэя. Але ёсць яшчэ адзін складнік, і яго можна сфармуляваць так, кшталту мы вам покажем. Правда? Мы і паказваць. Японцы там якасць паказваюць, немцы ў свой час паказвалі, якія яны ваякі, і гэтак далей. Але гэта вельмі небяспечны такі пасыл, бо тады пачынаюць паказваць зусім не твоё. А вот из всего этого белорусам что больше всего подходит? Я сказаў, што на сённяшні дзень это Беларусь перадусім. Можно это растолковать как-то? Что это конкретно значит? Перш за ўсё Беларусь, вот што. Калі сёння у нас, дарэчы, такі дзень непросты, не толькі там Амар Хаям нарадзіўся, але вялікі паэт, але і расстраляныя, у нож. Все гэта вы ведаеце. Сёння, дарэчы, увечары у Курапатах ушанаванне памяці гэтых маладых хлопцаў. Дык вось, яны ж таксама не проста так расстраляныя былі. Не за тое, што вершы пісалі, так? А за тое, што былі носьбітамі нацыянальнай ідэі. Якая ў іх была нацыянальная ідэя? Стаць беларусамі. Да, 20-е гады, 30-е гады стаць беларусамі. Значит, сёння, як бы, можна казаць уже, што это сёння. Па ўсплёску это нацыянальнага, хоць яно, як бы, выяўляецца толькі вонкава ў сцягах, там бел-чырвона-белых, але ўсё-такі гэта ёсць. Так вось, уже сёння можна сказаць, што нацыянальная ідэя наша можа быць сфармуляваная быць беларусам. І за гэта стаяць, таму што рызыка не стаць у сённяшніх умовах вельмі вяліка. А гэта зноў жа, як я кажу, Беларусь перадусім. Але гэта прыгожая ідэя, але калі паглядзець, з чым выходзяць зараз людзі на пратэсты, ці з гэтым яны выходзяць, стаць беларусам? Так яны не з гэтым. Яны-то зараз за справядлівасць, за законнасць. Ідэя вышэй за тое, з чым людзі ходзяць, ці выходзяць, ці сядаюць, ці ўстаюць. Але ідэю павінны ўсе гэтыя людзі неяк прыняць. Дык вось тады давайце прымаць тое, што казаў Солженіцын,
прапановаў для рускіх, так, вот пакуль што размова ідзе пра гэта. Абрыдла не толькі тое, што чалавек, так скажем, з ненармальным складам псіхікі кіруе дзяржавай і даводзіць справу до того, до чого даводять, але тое, што у гэтых умовах людзі не могуць дазволіць сабе тое, што дазваляюць нават нашы бліжэйшыя суседзі. Ну, тыя ж латышы, значыць, ад якім мы не хочам паддацца. І гэта, конечно, у пераважнай большасці у свядомасці тых людзей, якія выходзяць сёння на плошчу. Але я думаю, што калі падзеі будуць развівацца так, то і калі пратэсны рух пераможа, і калі гэтая, а я перакананы, што ён пераможа, і калі гэта ўлада сыдзе, то мы проста змусім вяртацца да нечага больш высокага, чым проста, каб было смачна паесці і цёпла паспаць. А што более высокае? Ну, глядзіце, што более высокае. Я б мог утульна жыць, і да любы з нас, і ты утульна жыць, не ўпадаючы, так, па сутнасці нацыянальны рух. Тое, чым вы займаеце, нехта сказаў, дарэчы, я прачытаў, што это у нас не пратэсты, а вызвольны нацыянальны рух, у нечым это так і ёсць. Але чаму мы тут сядзім? Ну, у мяне, скажем, немашака палацаў, я б мог з Лукашэнкам у свой час застаўшыся займець гэты палац і грошы нейкія там на рахунку, але мяне ніколі гэта не задавальняла, дакладней, ніколі не здавалася самым важным. Я думаў пра тое, увесь час, што выхаваны у беларускай гісторыі, беларускім асяродку, у цэнтры, адным з цэнтраў гістарычных Беларусі, у Крэга, я не магу не быць ім, да? Вот, не быць прыналежным да этой культуры, да этой мовы, да мінушчыны і будучыні. І таму, калі я ў Маскве, мы ж кожны раз стаім перад выбарам. У Маскве у меня быў выбор застацца ў Маскве, там меня бралі на... Тады это маладзёжная рэдакцыя была, памятаеце, там крокі, ўсё такія, ну, вельмі хайповыя перадачы, я туды патрапляў, і мне ўсё добра ішло, і кніжка там павінна была выйсці на рускам, але я пасядзеў, падумаў і прыйшоў да высновы, што гэта не маё, што я хачу, што я беларускі паэт, і я іншым паэтам, у іншым культуры існаваць не магу. Дык вось, гэта на сённяшні дзень прарастае. І ўсё будзе залежаць ад таго, наколькі хутка і мы справімся з гэтым нашэсцем, лукашызмам. Бо вот у той сітуацыі, у якой мы зараз знаходзімся, калі падаўляецца ўсё нацыянальнае, мае сутычкі з Лукашэнкам пачаліся з чаго? Я ўбачыў, што ён проста ўнутраны, генетычна. Вот такія розныя людзі. І ён жа таксама рос не на месяцы, правда? Як і я рос у Беларусі. Ну, хай ён ва ўсходняй, я ў заходняй, але і там у тыя часы прыкладна аднолькава было выкладанне беларускай мовы на захадзе Беларусі, на ўсходзе. І вось вырас чалавек, які вось па, значит, паркавай, ну, цяперашняму праспекце Пераможцаў будуецца кінотэатр. Ну, Москва, да? Адразу, у праекце, адразу, значит, назва, ну, згодна з беларускай граматыкай. Москва. Лукашенко пераправляе на Москва. Значит, драбяза, як бы, але гэта не драбяза. Ці, значит, палац спорту. Ён так і называўся ад пачатку, палац спорту. Пасля нехта яму кажа, што палацы, значит, это у паноў, значит, там былі, а вот дворцы, это вот профсоюзы у дворцы искусств и прочее, и прочее. И он перарабляе. Ну, калі мы кажам пра эмоцыю, то кожны раз это такі эмацыйны удар.
А калі пачалі ўжо і падручнікі перапісвацца па гісторыі па-беларуску, і калі тут з'явіліся вся эта пошаць заметаліны і астатняе, і калі проста ён пачаў працаваць палітычна у накірунку далучэння Беларусі пра саюзную дзяржаву да Расіі, то з гэтым змірыцца ні за якія, значыць, там падачкі ягоныя, ні за грошы, ні за палацы было нельга. І глядзіце, калі мы не выйдзем на ўзровень нацыянальнай ідэі, калі мы не зратуем Беларусь, то мы згубім усё тое багацце, якое наша нацыя на сённяшні дзень мае, бо як бы там ні было, а створана гэта было ўсё беларусамі па-беларуску. Але глядзіце, вот жыве Беларусь, гучыць з даўніх часоў. Так. Вот эта думка про тым, што вот, ну, можа по-іншаму яна гучала, а можа і гэтак жа Беларусь перадусім яна гучала і сярод тых адраджэнцаў, якія былі ў 70-е. Па сутнасці гэта адно і тое, што Беларусь перадусім, што жыве Беларусь. У 70-е, у 80-е, на пачатку 90-х. І не прынялася. А чаму? Ну, бо не, значит, каб, значит, вот ты сеешь, ну, что заўгодна там, на градах, так, ці памідоры, ці гуркі, каб, ты ж не можешь это посеять на камень, ён не ўзыдзе. Значит, трэба, каб была падрыхтаваная глеба. А калі глеба спустошвалася, вот, як на Палессі, это торфянікі, там, меліярацыю правялі там, значыць, і што цяпер стала там? Пустэча. Ветрамі торф вымела гэта, і што там зараз расце. На першыя гады там нешта буяла, а цяпер пустэча. Гэта так, яшчэ тых высілкаў, якія стаяць за Каліноўскім, там, за Багушевічам, за тымі, хто ў 20-е гады змагаўся, ў 30-е, не хапіла для того, каб стварылася нацыя, бо іх надта аператыўна і татальна знішчалі. І вот і сённяшні дзень это адна з вехаў гэтага знішчэння. Ну, памяць пра сённяшні дзень. Вот то, что Лукашенко меняет название кинотеатра с Москва на Москва, это результат вот того, что здесь вот расстреливали поэтов. Не, гэта результат таго, што ён Лукашенко. Вот ён, ну, это, я не хочу, шчыра сказаць, доўга пра яго размаўляць. Я інтэрнет уже амаль не ўключаю, ну, куды не ўключуся, на ўсіх палосах. Ён тое сказаў, ён нясе абы што, значыць, ён тое сказаў, ён гэта сказаў. Ён не беларус. Я не ведаю, хто ён там па бацьку, там розныя ёсць версіі, але па сваім менталітэце гэты чалавек не з'яўляецца беларусам. Кто? А кто он? Я не ведаю, хто ён. Ну, вот ён, відаць, жыхар са свету, так. Так скажем. Вот я вярнуся ўсё ж таки да гэтай тэмы. Зараз тое, што адбываецца на вуліцах, у дварах, у грамадстве, спадзяюся, таксама адбываецца. Вот ёсць, ну, я не ведаю, там упэўненасць, можа, не скажаш, спадзеў, там, ці вот вера ў тое, што не будзе знішчана. Вот гэта адраджэнне, ці тое, што пачынаюць людзі разумець сябе, вот это «я беларус», што яно не знішчыцца там альбо ў выніку рэпрэсій, альбо, можа, нават у выніку перамогі. Супакоіцца ўсё і далей там наладзіцца там жыццё, будуць ужо там іншыя мэты дасягаць, дзякуючы атрыманым там свабодам. Давайте трохі пашырым межы нашай гаворкі. Ідуць на сённяшні момант два гістарычныя працэсы. Адзін працэс – гэта распад імперыі, савецкай імперыі. Ён не скончыўся, імперыі распадаюцца, як мы ведаем з досведу, стагоддзямі. І тое, што гэты распад ідзе, сведчыць тое, што адбываецца, скажем, у Хабаровску, у Расіі, ну і зараз пачынаецца кропкава па ўсёй Расіі. І сустрэчны працэс – это стварэнне незалежных, новых незалежных дзяржаў. Гэтыя працэсы, якія супярэчлівыя, гранічна супярэчлівыя.
І я вельмі баяўся у свой час, калі сталася тое, што сталася ў Белавежы, пайшоў распад Савецкага Саюза, што будзе вельмі шмат крыві. По той простай прычыне, што такой сітуацыі, якая ўзнікла вось у перыяд распаду Савецкага Саюза, не было ў гісторыі ніколі. Было што? Вот гэта, ваше, твоё і маё, а я рэвалюцыянер, прыходжу, а цяпер маё. Мікрафоны мае, студыя мая, крэслы мае і сцяг ты мой. Это было неаднойчы, вось іх рэвалюцыя. Але такога, каб гэта ўсё было нічыё, і можна было прыйсці, хто першы дабег, і сказаць, што гэта маё, і нафта ў зямлі мая, і газ у зямлі мой, і золата ў рудніках маё, не было. Я думаў, што за гэта, пролецца шмат крыві. Яно як бы і пролілося, але па ўскрайках. Але глядзіце, вось нічога ж не скончылася. Тое, што адбываецца на сённяшні дзень у Беларусі, гэта і ёсць частина гэтага самага працэсу. І Лукашенко, як дзейнік гэтага працэсу, відавочны. Так? Ён чалавек, які стаіць на тым, на чым стаяў Савецкі Саюз. Уся там псіхалогія яго. А псіхалогія там якая была? Чаму ён такі, пытаецеся вы? Скажем, нацыянальна дапускалася, але толькі па форме. Так было і запісана там у ўсіх дакументах ідэалагічных. Нацыянальная па форме, савецкая па змесце. Так? Это значит, што? Дазвалялася трэсці спадніцамі і скакаць лявоніху, так? Але сказаць, што лявоніха перадусім, ніяк. Так вось, ён такі і выраз гэты, і вось мы яшчэ знаходзімся ў рэчышчы гэтага працэсу. І чакаць, што гэта адбудзецца пасля таго, як мы пераможам у гэтым пратэсце ці ў нацыянальна-вызвольным руху, не даводзіцца, гэта ісці будзе яшчэ вельмі доўга. То есть, если Лукашенко, предположим, завтра уходит, а борьба продолжается? Это не означает, что з ім сыходзяць усе проблемы. На сегодняшний день... Хорошо, смотрите, а если Лукашенко уходит, следующая проблема. Вот сегодня он ушел, завтра... Наступная проблема, кто придет до влады. Лукашенко сышоў. Наступная проблема, кто придет до влады. Ёсць два меркавання наконт гэтага, правда? Хто б не прыйшоў, это лепш за Лукашенку, так? І ёсць іншае меркаванне, меркаванне Зянона Пазняка, што не так. Што калі прыйдзе Бабарыка, якога ён лічыць стаўленнікам Крымля, то можа быць яшчэ горш, таму што гэтыя людзі дасведчаныя, значыць, усе там... з параграфамі юрыдычнымі знаёмыя, яны недзе падпішуць такі дакумент, у якім ніхто не разбярэцца, і Беларусь стане часткай Расійскай Федэрацыі. Безумоўна, такая небяспека ёсціка, і я не думаю насамрэч, што, скажем, той жа Бабарыка пайшоў на такі рызыкоўны крок без кансультацый нейкіх со сваімі партнёрамі маскоўскімі. Это просто цяжка ўявіць. Я займаю такую пасаду, за мной такія актывы, а я нікому нічога не сказаўшы, рушыў у гэту авантуру. Это выключана, і яшчэ пацвярджаецца это тым, што ўсё-таки Расія робіць нейкія крокі для того, каб вызваліць таго ж Бабарыку з вязніцы, але з майго гледзяшча такія людзі, як Бабарыка, яны ўсё адно лепш за такіх людзей, як Лукашенко, бо з імі можна размаўляць, у іх ёсць інтэлект, і на іх можна ўплываць. Вот глядзіце, у свой час вельмі шмат асцярогаў было адносна Зяленскага в Украіне. Памятаеце, нацыяналісты асабліва ўсё, ён тут з гэтымі алігархамі, там у яго, значыць, у Маскве сувязі, там ён, амаль... І што? Калі будзе пераствораная сама сістэма, якую стварыў Лукашенко, з'явяцца інструменты ўплыву, так, на любую галіну ўлады, у тым лічбу на выканаўчую. І Зеленска, як толькі ён пачынае нешта вырабляць не тое,
там Верховный Совет, так, юридычная значит, система ставить на месца украінскага прэзідэнта, які перш за ўсё павінен думаць пра тое, што будзе з Украінай, а пасля ўсё пра тое, што будзе з ім. Так што я ўсё-таки за тое, каб спачатку справіцца з Лукашэнкам, пасля ўжо будзем неяк спраўляцца з усімі іншымі. Добра, калі мы прымаем як вот ўсё ж таки Беларусь перадусім і даводзім гэтую думку, ідэю да грамадзян Беларусі. Ну вот прынамсі да той актыўнай яго часткі, якая зараз змагаецца за перамены ў краіне. Але змагаюцца за перамены ў краіне вельмі розныя людзі, як блізкія беларушчыне, так і вельмі далёкія ад яе, так і праціўнікі яе, той же самай беларушчыны. Але і ў такім выпадку, вот як словы Беларусь перадусім яны прымаюць, а напаўненне, вот якое яно павінна быць? Калі яны скажуць, добра, Беларусь перадусім, а вот што там вот глыбей закапана? А што ж ёсць гэта ўсё? Ну, безумоўна, кангламерат людзей, якія сёння выходзяць на вуліцы і плошчы, ну, вельмі розныя. І, канешне, Беларусь дзіва дзіўная, як бы, ну, па ўсіх перапісах, так? Найбольш монанацыянальная ідэя, да? Усе пішуцца, там, ці татарин ён, ці ён рускі, ці украінец, часцей за ўсё пішацца беларусам, ну, бо ён звык вот да гэтага, што ён тут у Беларусі жыве, яго называюць беларусам, не асабліва разбіраючыся там, хто ён па крыві. І, ну, і па крыві, зрэшты, не вызначаецца, хто ты беларус. Вызначаецца, але не ў найбольшай ступені. Все-таки ты той, у якой выхаванай культуры, гэта на перш уплывае. І калі ўзяць і паглядзець назад, у якой культуры выраслі, выхоўваліся гэтыя людзі, ну, то відавочна, што яны не могуць на сённяшні дзень, просто не могуць. Яны не падрыхтаваныя да таго, каб успрыняць вот эту ідэю, нацыянальную ідэю, Беларусь вышэй за ўсё, Беларусь перадусім, жыве Беларусь, як ну, вот ідэю жыцця. На гэта таксама патрэбны будзе час. І вельмі шмат будзе залежаць ад таго, вот, моманту, калі пачнецца, яна пачнецца барацьба ўжо не з Лукашэнкам за ўладу, а з тымі людзьмі, якія перамогуць і будуць на эту ўладу прэтэндаваць. Ну, я да таго, што ці маюць як складнікі вот гэтай агучанай такого лозунга нацыянальнай ідэі Беларусь перадусім, як складнікі там мова, гісторыя, культура. Ці вот калі мы глядзім ўсё ж такі і лозунг гэтую ідэю як для руху наперад, то вот гэта ўсё цягнуць за сабой вот аднекуль там з мінуўшчыны не трэба. Відаць, тут трэба разглядаць як з гледзяшча тактыкі і з гледзяшча стратегии. Да? Так, заговорил политик уже, не поэт. Ну, если заговорил политик, вот давайте так вот, продолжая вопрос Змитера, предположим, вот Лукашенко ушел, есть настоящий, нормальный, хорошо работающий белорусский парламент, и вы в этом парламенте возглавляете партию. А вот ваша партия в свободном, демократическом белорусском парламенте. Вот первые пункты ее программы. Вот какие повестки, какие вопросы она будет выносить на повестку и настаивать о том, что эти вопросы являются самыми важными. Ну, хотел бы я это ці не хотел, это будут, перш за ўсё, рэфарматарскія эканамічныя пытанні. Бо экономика. Ну, безумоўно. Тут ну, ніяк інакш не можа быць, таму што нешта людзям, каб людзі ўчапіліся за тое, што вышэй, трэба ім ніжэй паказаць, што яны ўжо гэта маюць. Да? Ну, вот я маю дом, маю магчымасць завесці сям'ю, збудаваць, да, падбываць кватэры. Это безумоўна. Я не думаю, што гэта вельмі складаная праблема, таму што я, скажам, быў сведкам рэфармавання эканомікі і выхад з крызісу, калі жыў у Фінляндыі.
калі распаўся Савецкі Саюз, у фінаў была вельмі кепская сітуацыя, тому што іх эканоміка была таксама арыентаваная шмат у чым да Расіі, асабліва сыр'явы комплекс, сыравіна, это ўсё бралася адтуль, тут усё паляцела. Невядома, што рабіць, сродкаў нямашак, беспрацоўе расце, сацыяльныя праграмы скручваюцца. Яны сабраліся і вырашаючы, што рабіць, сталі укладаць грошы не так, як Лукашенко, а тут, дарэчы, адразу пасля распаду Савецкага Саюзу у Беларусі было больш грошай, чым любой іншай нацыянальнай рэспубліцы. Ну, калі браць адносна насельніцтва і тэрыторыі, так? І сталі тыкаць гэтыя грошы там сельскую гаспадарку, у аграгарадкі, у трактныя заводы, аўтамабільныя. А фіны што зрабілі? Усё уклалі ў развіццё найноўшых тэхналогій, у Nokia. Конкретно так, і гэта пацягнула, гэта галіна творчасці пацягнула за сабой всю эканоміку. За 5 гадоў яны выйшлі з правальнага крызіса. Беларусь краіна мабільная, з насельніцтвам прывучаным да працы, дысцыплінаваным насельніцтвам. І выправіць эканамічную сітуацыю пры ўключэнні нармальных рыначных законаў не праблема. Праблема будзе палягаць у выпраўленні псіхалогіі. Ось управленне того, про што мы кажам. Вот як выправіць так, асцярожненька, каб усё-таки вот эта ідэя «Жыве Беларусь», Беларусь перадусім, стала сапраўды дарагой для чалавека, каб ён зразумеў нарэшце, што это такое, адчуў эмацыйна, каб ён стаяў, вот як я гляджу на плошчы, шмат хто крычыць «Жыве Беларусь», а ў вачах, апроч этого крыку нічога. Дык вось напоўніць чалавека разуменнем таго, што ёсць Беларусь, і чаму яна перадусім будзе больш складана, чым напоўніць ягоныя халадзільнікі кілбасой. Я так разумею, што ідучы адмыслова разважаць пра нацыянальную ідэю, вы не проста так узялі з сабой вот кнігу. Я взяў кнігу не для того, каб разважаць пра нацыянальную ідэю. Эту кнігу я напісаў у турме КГБ. Яна называецца «Лісты даволі», калі сядзеў пасля 10-го года. І я проста з ёй іду сёння. Бо сёння 29, ноч это 20. Я думал, вы хочаце вот что-нибудь вот такое эмацыйнае зараз вот прачытаць, што, можа быць, падштурхнула бы до того, каб запаліць вось гэты агонь у вачах пры воклічы «Жыве Беларусь». Не, зараз, можа, я што-нибудь успомню, а зараз, уже калі вы гэта пытанне закранулі, вот калі я там сядзеў, уночы думаў пра тое, што вот на маім месцы, вось на гэтых нарах у 37-м годзе ляжаў нехта, допустим, кляшторны, да? І ведаў, бо это 37-й год, што ў любым момант яго могуць паклікаць, завесці, і ён сюды больш не вернецца. Расстраляць, як і сталася. І эта думка стала вот таким вершам. Паўзе па шкле, што раптам пачарнела, начны павук, на кожны рыб напружваецца цела, на кожны грук, і замірае камера ў здранцвенні на ўскрык нямы. Тут некалі стралялі ў сутарэнні такіх, як мы. Так вось я ўсё ж тады ляжаў, думаў, вот змяніўся час, і цяпер гэтага ўжо не можа быць. Не паклічуць мяне ў старэнне, у всякім выпадку не завядуць у патыліцу, не стрэляць. Але глядзіце, што? Вот прайшло 10 гадоў, і мы маем сітуацыю, якую, што могуць стрэляць. Здавалася, ёсць незваротныя рэчы ў гісторыі, і аказваецца, што незваротных рэчаў у гісторыі нямашака. І вось, каб усё-таки гэтага не было, людзі павінны зрабіць усё, на што яны здольныя на сённяшні дзень.
Таким чынам, падсумоўваючы нашу размову, нацыянальная ідэя ад Уладзіміра Некляева. Выпьем и закусим, ты мне Ну, кубак я рыхтую ціхара пасля таго, як вы сфармулюеце, я вырашу, ці годная ідэя кубка, ці не. Ну, мы разом, значит, як сфармуляваць Беларусь перадусім, жыве Беларусь, ну і нават Беларусь вышэй за ўсё. Найбольш по-беларуску, конечно, Беларусь перадусім, але не трэба, я думаю, адмаўляцца ад таго, што ўжо ёсць. На сённяшні дзень у нас ёсць як сімвал, гэта вось гэты беларускасці сімвал менавіта, да? Чырвона-белы сцяг, і як ідэя беларуская, ёсціка, жыве Беларусь. Я думаю, нічога тут якім-то талентам не валодае, паэтычным ці навуковым выдумляць не трэба. Просто трэба змагацца, каб усё гэта стала нашай явай, нашай рэальнасцю. Каб жыла Беларусь і надалей. Дзякуй вялікім. Все ж таки вот годная кубку ідэя ад крамы Сімбальбай, Еўрарадыё, праграма «Ідэя X». Уладзімір Некляеў, Максім Гарунов, Зміцер Лукашук. І Беларусь, якая перадусім.